Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Перад тым, як прадставіць нашу госцю, я хацела расказаць, як я даведалася пра радыё Марыя. 4 гады таму на YouTube-канале я заўважыла вельмі цікавую праграму пад назвай «Прыхаваныя каштоўнасці. Беларускія іконы са сховішчаў». Пасля гэтага я адсочвала кожны выпуск і чакала з нецярпеннем. І, канешне, я пацікавілася, хто ж стварае такую цікавую перадачу, і так я даведалася пра радыё Марыя. А сёння у нашай студыі экспертка той самай праграмы «Прыхаваныя каштоўнасці. Беларускія іконы са сховішчаў», кандыдат мастацтвазнаўства Галіна Флікоп-Світа. Вітаю вас, спадарыня Галіна, хвала Христу. Вітаю, спадарыня Таццяна, навекі вечныя. Спадарыня Галіна, тая праграма спынілася, будзем спадзявацца на нейкія іншыя ініцыятывы, праекты ў перспектыве, але якія ў вас уражанні пра той праект і ці цікавы гэта быў досвед для вас? Ой, якое добрае і прыемнае пытанне, і дзякую вам за тое, што вы сваёй гісторыяй асабістай падзяліліся, таму што, шчыра кажучы, калі штосьці робіш, чымсьці займаешся, то не заўсёды ўсведамляеш, якое гэта можа мець значэнне для іншых людзей. І, шчыра кажучы, я на тым этапе нават не ведала пра гэта не задумвалася, і гэта вельмі такое для мяне важнае і прыемнае адкрыццё, што для кагосьці гэта было значным, і што чалавек чакаў выхаду гэтай перадачы. Тым больш, што прыемна, бо гэта быў аўтарскі праект. Мне радыё Марыя тады, тыя супрацоўнікі, які тады гэтым займаліся, вось, за што ім таксама ўдзячнасць, яны прапанавалі запісаць які-небудзь, можа быць, выпуск тут, скажам, у студыі, сустрэчу, вось, альбо, можа быць, я штосьці прапаную сваё. І, адпаведна, я прапанавала вось гэтую ідэю, яны пагадзіліся, і гэта было вельмі прыемна, тое, што ў нас склаўся такі тандэм, вось, і у нас было 18 выпускаў, гэта немало. І, канешне, былі ідэі, па праўдзе кажучы, мы хацелі працягваць далей, але проста там аб'ектыўна ўжо так складвалася, што не было пасля магчымасці. Вось я перайшла ў выніку з музея старажытнай беларускай культуры, дзе працавала дагэтуль, і дзе мы пачыналі якраз. Мы здымалі ў некалькіх музеях, але доступ якраз да музейных сховішчаў, вось, ён даваў гэтую магчымасць рабіць гэту перадачу, а я перайшла адтуль у іншы аддзел той жа установы, гэта ведамасны музей у Акадэміі навук, і, адпаведна, там ужо складаней проста. Пасля я ў дэкрэтны пайшла, і, адпаведна, вось пакуль што так з яго і не выйшла. Але дзякую за тую праграму, і яна запатрабавана і сёння, і гэтыя сёння выпускі з задавальненнем глядзяць нашы гледачы радыё Марыя. Гэта прыемна. Спадарыня Галіна, вы на сёння такі вядомы даследчык беларускіх абразоў. Як вы захапіліся гэтай тэмай? Ой, насамрэч, усё дастаткова проста. Мне здаецца, калі б я некалі пачала б займацца любой іншай тэмай, нават не абавязкова мастацтвазнаўстве, я захапілася б, напэўна, не менш, і так бы працягвала б, куды б не патрапіла. Сэнс у тым, што я проста хочу сказаць, што я, для сябе асабіста, я не лічу, што гэта быў адзіны шлях, які толькі магчым. Можа, яно, дарэчы, і быў адзіны, і вот я таму па яму іду, і, можа быць, яно так і было наканавана, мы ўжо зараз не даведаемся. Вось. Але сэнс у тым, што, проста я ведаю сваю натуру, і я реально разумею, што калі б склалася б на пэўным этапе, што я, напрыклад, пайшла б не ў мастацтва, не ў мастацтвазнаўства, а, скажам, у матэматыку, і для гэтага былі ўсе магчымасці і перспектывы насамрэч. Вось, таму што мне вельмі добра гэта давалася, таксама я была алімпіядніцай у школе, вось па матэматыцы, і мне, я любіла вельмі гэты прадмет. Магло проста быць, што я выбрала зусім іншую галіну. І я бы вось з не меншым імпэтам займалася б там. Вось, а што датычыцца абразоў, я проста прыйшла да гэтай тэмы, скажам, калі працавала над дыпломам ва ўніверсітэце культуры, які я скончыла. Вось. Ён не быў прысвечаны непасрэдна іканапісу, але я даследавала, якім чынам гравюры, гэта друкаваныя творы, творы тыражнай графікі, якім чынам іх выкарыстоўваюць мастакі і на цяперашнім этапе, і як іх выкарыстоўвалі раней, як іканаграфічную крыніцу, як пратограф, з якога запазычвалі, не ведаю, кампазіцыю, мастацкі вобраз ці яшчэ нешта, тому што на розных этапах пераасэнсаванне па-рознаму адбывалася. Дык вось, такім найбольш цікавым для мяне якраз тады стала
вырашалася вось гэта пытанне пра то, што іканапісцы змалёўвалі з гравюр, і мне цікава было вось шукаць вось гэтыя прыклады, гэта як такое дэтэктыўная нават гісторыя ў нейкім сэнсе, што ты назапашваеш базу абразоў, ну, гэта тыя прадметы, якія захоўваюцца ў музейных зборах, тое, што захоўваецца ў храмах розных канфесій, і выяўляеш у старадруках, тут мы з вами перасякаемся, вось, і выяўляеш у старадруках, гэта, ну, найбольш 17-18 стагоддзя ў кніжкі рэлігійных зместу, і там, канешне, былі ілюстрацыі розных сюжэтаў, і вось іх іканапісцы змалёўвалі, так вось цікава было выяўляць гэтыя гравюры, таму што дастаткова часта сапраўды вось адзін у адзін, вось бачна, што ажно дэталі, там складкі адзення нават прамаляваны, вось жэсты, не кажучы ўжо пра агульную пабудову кампазіцыі, пра кампаноўку персанажаў, а вось такія дэталі, і гэта было як дэтэктыўнае вось такое, ну, як бы просто, канешне, вельмі шмат аб'ёму матэрыялу трэба было перапрацаваць, нават каб можна перапрацаваць вельмі шмат, нічога не знайсці, такое таксама можа быць, але все ж таки было добра, што быў вынік, вось, і гэта просто вот мяне прывяло ў выніку да агулам да тэмы іканапісу. Пра што расказваюць абразы даследчыку? Ой, беларускія абразы могуць шмат пра што расказаць, таму што спецыфіка, ну, насамрэч, гэта, па праўдзе кажучы, не толькі беларускага іканапісу, скажем шчыра, просто прынята так успрымаць, што гэта адметнасць беларускага іканапісу, калі яго параўноўваць з рускім, а ў нас часта параўноўваць, таму што па шэрагу прычын, як бы, дастаткова добра вядомыя людзям рускія абразы, іх дастаткова шмат у нашых беларускіх храмах, гэта спадчына пераважна ўжо 19 стагоддзя і пазнейшага часу, ну, вот перыяду расійскай імперіі, шмат да нас прывозілася рускіх абразоў, вось, ну, гэта гістарычныя такія абставіны, вось, і параўноўваюць звычайна з імі, таму успрымаецца на фоне з рускімі абразамі, што беларускія, яны больш этнаграфічныя, больш адлюстроўваюць побыт людзей, хаця насамрэч гэта было ўласціва, у прынцыпе, для іканапісу розных краін, таго перыяду, дзесьці гэта нават раней склалася, чым у нас, дзесьці, ну, можа быць, трошечку пазней, але ўсё роўна шмат дзе назіралася вось гэта імкненне мастакоў да перадачы рэчаіснасці, перадача таго, што яму знаёма з ягонага асяроддзя. Вось, і ў нас гэта выдатна адлюстравана ўжо на абразах 17-18 стагоддзяў. У 19-м там розныя фактары ўплывалі, вот, што з'яўляецца шмат ужо рускіх абразоў, з'яўляецца ўжо шмат твораў, якія маляваліся прафесійнымі жывапісцамі, таму што ўжо былі навучальныя установы, і там на такім узроўні выдатным рыхтавалі прафесійных жывапісцаў, якія маглі выконваць і храмавыя заказы. Ну, ўжо мяняецца сама вось гэта, скажем, сфера функцыянавання, ну, вот іканапіснай сферы агулам мяняецца ў 19 стагоддзі, але ўсё роўна працягвалі яшчэ таксама працаваць некаторыя майстры, якія па-ранейшаму, у ранейшым кантэксце, вось, і таму на абразах, канешне, можна бачыць і хаты беларускія, там дзесьці саломай накрытыя, дзесьці дранкай, і можна бачыць і беларускае адзенне традыцыйнае, і там і наміткі, і дзіця спавіта, так як, ну, вот немаўля традыцыйна спавівалі і перавязвалі паясочкам. Вось, і прадметы побуту, якія выкарыстоўвалі таксама там дзесьці, ну, вот, там, збанкі, посуд, якім, напрыклад, абмываюць. Вось такія рэчы прысутнічаюць на беларускіх абразах. Стол сервіраваны, можна паглядзець, як ён засервіраваны. Гэта таксама цікава, напрыклад, на абразах сюжэту Троіца старазапаветная, калі 3 анёлы прыйшлі да Аўраама, і вось ён іх частуе, і яны за столом сядзяць, і там бывае такая ўжо сервіроўка стола, што вось проста ну, вот, на такім эталонным узроўні. Вось, там талерачкі ў кожнага, там раскладзены ножык і лыжачка, вось так каля талерачкі. Відэльцаў яшчэ не было, но яны пазней проста з'явіліся ў традыцыйнай культуры ўвогуле. У шляхты былі раней відэльцы, а у традыцыйнай, ну вот у народным побыце пазней трошку з'яўляецца, так тут яшчэ відэльцы не з'явіліся і на абразах. Ну, вось такія дэталі, яны цікавыя, канешне. Іх шмат. Ну, пра побыт, вось я ўжо адзначыла, пра побыт, пра пэўныя этнаграфічныя такія элементы расказваюць беларускія абразы. Народныя тыпажы, вядома ж, нашыя сустракаюцца на абразах. Вот беларускае такое аблічча, характэрнае для нашых мясцовасцей, гэта тое, што можна бачыць. Ну, гэта тое, што можна нават неспрактыкаванаму гледачу убачыць, асэнсаваць, зразумець. Ну, а так ужо вядома ж, калі нейкія спецыфічныя рысы пра пэўны сюжэт, там, іканаграфія, трактоўка пэўных вобразаў, тут ужо, канешне, трэба заглыбляцца ў гэта. Ці складана вызначыць, з якога стагоддзя абраз? Складана. Гэта адно, насамрэч, з самых складаных, напэўна, заданняў для даследчыка.
складаная задача. Чаму? Таму што стагоддзе вызначыць можна. Вот якраз стагоддзе не так складана, а вось ужо нейкую такую дэталізацыю, скажем так, у гэтым стагоддзе, тому што стагоддзе гэта ж 100 гадоў усё ж такі. А тут важна хаця б больш-менш акрэсліць храналагічныя межы больш вузка, скажем так, там да чвэрці стагоддзя хаця б звузіць. Гэта ўжо значна цяжэй. Насамрэч, гэта не вельмі простая задача. Хаця стагоддзе так. Вот. Тут важна арыентавацца, вось якім чынам вызначаюць, так, даследчыкі якога часу абраз, таму што сапраўды абразы пераважна не падпісаныя, не датаваныя. На іх няма звычайна ні імя мастака, ні даты, калі гэты абраз быў выкананы. Таму вось ананімная такая творчасць, і таму тут вось выяўленне аўтарства гэта ўжо, канешне, звыш задача, звыш мэта, а вось хаця бы прыблізнае датаванне. Так вось спачатку, канешне, запашваецца, ну і дагэтуль ужо і папярэднікамі маімі, там сучаснымі калегамі, якія працягваюць у гэтай галіне працаваць, канешне, найперш увага надаецца абразам, якія маюць такія надпісы. Таму што гэта невялікі пласт, але ён ёсць датаваных абразоў. Вось. І ўжо тут важна, канешне, сапраўды вызначыць, ці таго ж часу дата, калі абраз намаляваны, бо магло быць ён намаляваны, а падпісалі яго праз 200 гадоў хтосьці там чамусьці раптам. Вось. Але тут ужо, канешне, можна па пэўных прыкметах зразумець, што сапраўды датаванне, подпіс вось гэты, які ёсць, там фігуруе, напрыклад, дата 1649, напрыклад. Можна вызначыць, што сапраўды яна аўтарская, яна родная дата ад часу вот узнікнення абраза. І калі назапашваецца вось такі матэрыял, ужо узнікаюць групы, ну не то, што ўзнікаюць, вось уяўленне фарміруецца ў даследчыка, ну яно ўжо склалась, таму што ўжо ўсё ж такі гэты матэрыял, ну шмат што ўжо уведзена ў навуковы зварот, хоць, зразумела, увесь час усплываюць нейкія новыя, невядомыя дагэтуль помнікі. І сярод іх ёсць і датаваныя таксама. Але ўсё роўна вось гэтыя групы абразоў, такія хаця бы там па дзесяцігоддзях можна скласці, 10-20 гадоў, ну калі там некалькі абразоў вот пэўнага перыяду, і нават добра, канешне, калі з розных бы рэгіёнаў была б такая выбарка, але, на жаль, яе няма. Ну, все роўна бывае, з нейкага рэгіёну ёсць больш, з іншага зусім няма. Але сэнс у тым, што все роўна бачна, вот можна па гэтых асаблівасцях, вот ужо гэта ёсць датаваныя абразы, і можна прыблізна прасачыць, якія рысы характэрныя для гэтага часу, якія для гэтага, што мяняецца, штосьці спрашчаецца, штосьці ускладняецца наадварот. І вось ужо праз параўнанне далей ужо з датаванымі, праз параўнанне недатаваных абразоў, іх можна прыблізна больш-менш вось неяк датаваць. Ну, вось такім чынам гэта звычайна адбываецца. Вы актыўна друкуецеся, і у сёлетнім нумары часопіса «Наша вера» надрукаваны ваш артыкул пад назвай «Іконы ў хаце беларусаў» і апавядае пра рэгіянальныя канфесійныя асаблівасці уладкавання абразоў у інтэр'еры сялянскага жыцця. Адкуль вы бралі матэрыял для гэтага даследавання і якія зрабілі вынікі? Так, ну, дарэчы, я з сабой вот якраз прынесла, тут два часопісы, два нумары выйшла. Гэта плануецца, першы, дарэчы, быў артыкул на гэтую тэму яшчэ ў канцы 23-го года ў часопісе. Вось, гэта апошні 4-й нумар мінулага года 2023. Ну і ўжо працягваецца, скажем так, сёлета выдавацца і гэты артыкул, гэта вялікі я падрыхтавала артыкул, які мы вырашылі падзяліць на 5 частак, і выйшлі 2 ўжо, так, і, карацей, плануецца, калі яно все будзе як запланавана, да канца гэтага году ён будзе выходзіць. Гэта артыкул прысвечаны, як вы ўжо агучылі, сапраўды, уладкаванню абразоў у хатах беларусаў. Разглядаю я ў розных рэгіёнах. У нас этнографы, этнолагі, культуролагі вылучаюць 6 гісторыка-этнаграфічных рэгіёнаў. Вось, ну, тут будзе падзелена на 5 частак гэты артыкул, таму што не па ўсіх рэгіёнах аднолькавы аб'ём матэрыялу, па некаторых ён вельмі невялікі, і таму там ужо яно аб'яднана будзе разам. Асноўнымі крыніцамі гэта што з'яўляецца? Канешне, гэта запісы этнографаў, таму што гаворка ідзе пра традыцыйны лад, пра інтэр'ер хаты, пра традыцыйны выгляд жытла, пра покуць, што ў ёй змяшчалі, і гэта, канешне, запісы тагачасныя. Вось я старалася, канешне, ну, перапрацаваць той матэрыял, які сфарміраваўся, гэта пераважна другая палова 19-го, пачатак 20-го, часам нават амаль першая палова 20-го, амаль што да сярэдзіны 20-го стагоддзя, вось
матэрыялы. Дзесьці ёсць проста сціслыя, зусім сціплыя згадкі пра тое, што там абраз на покуці, дзесьці больш разгорнутыя, ну, вось пра сюжэты штосьці можа быць. Пераважна у этнографаў матэрыял сам па сабе даволі сціплы. Там згадваецца покуць, згадваецца тое, што акрамя абраза там ёсць, напрыклад, рушнік, яшчэ там што магло быць. А так сказаць, што ўжо там абразы так падрабязна апісваюцца, часцей за ўсё не. Але ўсё роўна бываюць выключэнні. Акрамя таго, канешне, цікавымі крыніцамі і асноўнымі, напэўна, найбольш інфарматыўнымі былі гэта, калі казаць пра такія пісьмовыя крыніцы, гэта былі царкоўныя летапісы, гэта дакументы рукапісныя, скажем так, якія такія рукапісныя кнігі, дакладней будзе сказаць, якія вяліся святарамі праваслаўнымі, настаяцелямі храмаў, і гэта была усеагульная практыка, і гэта было вядома, што гэта былі поўныя распараджэнні вось на гэту тэму, яны мусілі гэтым займацца. Гэта вось другая, гэта ўжо нават не то, што другая палова 19 стагоддзя, гэта ўжо хутчэй канец 19 стагоддзя. І у гэтых царкоўных летапісах некаторыя з іх былі выдадзены, гэтыя, скажем, рукапісныя вот кнігі, якія вывяліся, друкаваліся, таму яны не проста ўжо рукапісныя, а публікаваныя. А некаторыя ў выглядзе рукапісаў захоўваюцца ў архівах. Дык вось, там прыводзіць святар гісторыю, напрыклад, свайго прыходу, гісторыю ўзвядзення будынка падрабязна. Мог быць спачатку адзін будынак, пасля там з ім нешта адбылося, пасля ўзводзіцца новы. Ён вось гэта вось прыводзіць інфармацыю гістарычнага такога характару і прыводзіць, у залежнасці, канешне, ад руплівасці, напэўна, двайнасці святара, прыводзіць інфармацыю этнаграфічнага характару датычна прыхаджан, вот свайго прыходу. Гэта менавіта у праваслаўных такая была практыка. Вось, і з часам у некаторых гэтых летапісах, ну, гэта летапісам цалкам все называецца агулам, але я кажу, па сутнасці летапіс гэта спачатку вот, ён змяшчае менавіта сапраўды па храналогіі, вот, па падзеях тое, што адбывалася, яшчэ да яго, напрыклад, задоўга вот, прыводзіць звесткі, а далей ўжо вось працягвае ў сучаснасці зноў пісаць, што адбываецца кожны год штосьці важнае, але пры гэтым вот, дае вось такія звесткі датычна прыходу. Дык вось некаторыя давалі вельмі павярхоўныя звесткі, ну, агулам там нічога, адтуль не атрымаеш ніякай інфармацыі. А вось некаторыя святары вельмі адказна падыходзілі, за што ім шчырая ўдзячнасць пра стагоддзе. Яны апісвалі і лад жыцця сваіх прыхаджан, і там яны пабожныя, непабожныя, як хата выглядае, ці ёсць у іх нават сады каля хата, якія дрэвы растуць у гэтых садах. І вось яны ўжо пішуць, якія абразы ёсць у хатах, дзе яны купляюць гэтыя абразы, колькі яны каштуюць, якога яны выгляду, на якім яны матэрыяле, таму што часам былі гэта, і дастаткова часта гэта былі друкаваныя абразы. Гэта былі літаграфіі, лупкі, вось тое, што называюць самі святары, што там кричащие, яркія, ну вось так яны характарызуюць, ну яўна там невысокія мастацкія нейкія якасці, але ну тое, што прываблівала простае насельніцтва. Таму вось такая крыніца. Ну вядома ж, стараюся выяўляць яшчэ іканаграфічныя крыніцы, гэта фотаздымкі. Фотаздымкі старыя інтэр'ераў хат. І там ужо, канешне, бачна, як выглядала покуць. Так што вось асноўныя 3 групы крыніц па гэтай тэме. Таму, шаноўныя гледачы, чытайце часопіс «Наша вера», 2 серыі серыяла ўжо надрукаваны, і наступныя 3 чакаем. Вельмі цікава. Ваша першая кніга «Беларускі іканапіс» 16-га, першай паловы 20-го стагоддзя. Гэта такі прыгожы альбом. Ён створаны на аснове калекцыі музея старажытна-беларускай культуры. Раскажыце, калі ласка, пра альбом і чаму менавіта на аснове гэтай калекцыі. Так, ну я яго так вот яшчэ падтрымаю, так, добра. Насамрэч тут усё вельмі проста, чаму на аснове гэтай калекцыі, таму што я працавала ў гэтым музеі. Захавальніцай гэтай калекцыі, ну зразумела, што я як даследчыца іканапісу працавала з калекцыяй іканапісу, хаця ў музеі старажытнай беларускай культуры шыкоўныя іншыя калекцыі. Гэта і калекцыя мастацкіх тканін, і калекцыя народных тканін, і ёсць сакральная скульптура, і метал мастацкі, пераважна, дарэчы, таксама сакральнага прызначэння, тое, што там з цэркваў, касцёлаў, і старадрукі там, дарэчы, таксама ёсць, і калекцыя выдатнай этнаграфіі. Зразумела, што там ёсць розныя калекцыі. Я працавала там і займалася даследаваннем калекцыі іканапісу, яе вывучэннем, атрыбуцыяй. Калі неабходна было нейкі выставачны праект, то зразумела, што ну, з гэтай калекцыі ці там нейкія музеі звярталіся, і сумесна то гэтым зразумела, што там вот займалася я. Карацей, то, што датычна
забяспечылася іканапісу, ну, вот, скажем, гэтым займалася я. Вось. І насамрэч, як бы, канешне, калі працуеш у музеі, то самае лагічнае, што можа быць, гэта падрыхтаваць выданне на аснове гэтай калекцыі. Іншая справа, што мне заўсёды уяўляецца, што найбольшая такую каштоўнасць найбольшую маюць каталогі. Я просто патлумачу розніцу, таму што не все разумеюць вось гэтыя нюансы, таму што альбом, каталог, шмат хто ўспрымае гэта як сінонімы, але для музейшчыкаў гэта розныя паняцці. Па сутнасці каталог гэта звычайна каталог калекцыі, дзе прадстаўлена ўся калекцыя, незалежна ад таго, што больш каштоўнае, што менш каштоўнае, незалежна ад таго, якога стану, там штосьці бывае ў вельмі дрэнным стане, патрапіла ў такім выглядзе, а рэстаўратары ж таксама рэстаўруюць, канешне, прыводзяць да ладу, але гэта праца на дзесяцігоддзе. І вось калекцыя, вот каталог калекцыі гэта па магчымасці апублікаваць, няхай нават не апублікаваць на старонку выяву, гэта можа быць мініяцюра фотаздымак, а можа быць проста звесткі пра прадмет, але прадставіць цалкам інфармацыю пра ўсю калекцыю. Гэта які прадмет, пад якім інвентарным нумарам ён захоўваецца і яго вось гэтыя дадзеныя. Як бы зафіксаваць тое, што музей мае на сённяшні дзень. Так. І гэта, канешне, будзе такой крыніцай для даследчыкаў каштоўнай, таму што нават калі не змяшчаецца выява, нават калі яна не змешчана, а проста хаця бы прыведзена вось такое апісанне, то з інфармацыі, адкуль паступіў гэты абраз, якім перыядам ён датуецца, то для тых, хто вывучае пэўны рэгіён, напрыклад, іканапіс пэўнага рэгіёну, для краязнаўцаў, гэта ўжо каштоўная крыніца. Яны разумеюць, што вось там з гэтай мясцовасцю ёсць абраз у такім-то музеі, можна туды звярнуцца, зрабіць запыт, альбо на яго паглядзець, альбо там звярнуцца, каб фотаздымак атрымаць. Нават вось так, нават калі ён не апублікаваны, гэты абраз. Але сутнасць такая, што зразумела, што каталог, часта так успрымаецца і выдавецтвамі, і іншымі тымі, ад каго залежыць, у якім выглядзе будзе выданне, часта ўспрымаецца так, што каталог нікому не патрэбны, што гэта не цікава. Таму, дарэчы, аптымальны варыянт гэта альбом-каталог. Канешне, аптымальны, як мне ўяўляецца. Гэта не альбом-каталог, гэта проста альбом. Вось, таму што гэта была запланавана серыя. І тут ужо дамаўляўся загадчык гэтага музея, Лазука Борис Андреевич, з выдавецтвам. Дамаўляліся на вось гэты выдавецкі праект і планавалася, што па кожнай калекцыі будзе падрыхтаваны альбом. Я, калі працавала там, і фактычна ад самага пачатку, я ўяўляла, што гэта будзе альбом-каталог, што найбольш каштоўнае, то, што можна даць прыгожа, то, што ў добрым стане, гэта, канешне, вот альбомныя, вот такія выявы, то, што мы сабе ўяўляем, альбом, кніжка з карцінкамі, так? Вось. І, напрыклад, у канцы ўжо пералікам увогуле увесь спіс калекцыі, па сутнасці, з інфармацыяй, са звесткамі. Вось. Але паколькі тут атрымліваецца, што, скажем, у загадчыка было сваё бачанне гэтага, была ўжо дамоўленасць з выдавецтвам, і, адпаведна, тут ужо задача захавальнікаў калекцыі была падрыхтаваць кожнаму па сваёй калекцыі. Вось, альбом гэты выйшаў у 2019 годзе, вось ён пакуль што адзін выйшаў, не ведаю, шчыра скажу, не ведаю, ці будзе ўсё ж такі працяг, гэта проста ўжо залежыць не ад мяне, а ад іншых фактараў і ад іншых супрацоўнікаў, вось, і ад выдавецтва, ад фінансавання, ці будзе магчымасці не, вось, але тым не менш, вось, альбом выйшаў. Я рада, шчыра скажу, нягледзячы на тое, што у мяне было іншае бачанне, гэта нармальна, праўда, у кожны па-свайму уяўляе, вось, канешне, аўтару заўсёды хочацца зрабіць так, як ён уяўляе, а тут ты вымушаны, дзейнічаць у пэўных ужо зададзеных такіх абставінах, але нягледзячы на гэта я рада ўсё ж такі, што альбом выйшаў, што ім ужо карыстаюцца, ён запатрабаваны, я ўсё ж такі гэта разумею, і я чула шмат прыязных водгукаў, што мне вельмі прыемна, што вось ён прыгожы. Дарэчы, я сапраўды ўдзячна мастаку, які займаўся афармленнем, мне здаецца, мы з ім таксама спрацаваліся. Вось агулам, вот я задаволена. Все, што я магла са свайго боку зрабіць пры падрыхтоўцы, я зрабіла, таму што уяўлялася, тое, што Лазука Борис Андреевич бачыў, што будзе кароценькі тэкст адзін на пачатку, такі вось уводны, уступны. І, дарэчы, ён і прапановаў, што не гэта навукова-папулярнае выданне, а хутчэй нават папулярнае, вот такі фармат, што не трэба спасылак, не трэба вось такі навуковы апарат уводзіць. А, дарэчы, мяне гэта дагэтуль не адпускае, мяне гэта грызе. Все ж такі я вельмі хацела, каб все ж такі яно было са спасылкамі на
публікацый і папярэднікаў і калег на іншых даследаваннях. Тут, конечно, не было ніякіх сенсацыйных знаходак апублікавана. Фактычна гэта ўжо у навуковым асяроддзі тут гэта ўжо вядомы матэрыял. Я не пра самі нават абразы, а пра тое, пра што тут вядзецца гаворка. Тут не вядуцца нейкія спецыфічныя такія даследаванні, абгрунтаванні пра тое, які там абраз, якога часу, якога перыяду, там вот такое. Тут па сутнасці пададзена агульная інфармацыя пра развіццё іканапісу на беларускіх землях, па перыядах, пра то, як калекцыя вось гэта фарміравалася. Але ўсё роўна я пастаралася гэта зрабіць максімальна падрабязна, наколькі гэта магчыма было, але пры гэтым у даступнай форме акцэнтаваць увагу на асаблівасцях перыядаў, таму што тут ўсё ж такі ўзяты максімальна працяглы час. Найбольш раннія помнікі ў калекцыі належаць да 16 стагоддзя, адпаведна альбом гэты вот 16 пачынаецца, і найбольш познія датуюцца якраз вось першай паловы 20 стагоддзя, і іх я таксама пастаралася уключыць. І акрамя храмавых абразоў, тое, што больш звыкла, канешне, і звычайна, калекцыя гэтага музея на шыкоўнейшая, канешне, гэта храмавыя абразы. Тут асобны раздзел прысвечаны хатнім абразам, вот пра што мы з вамі пагутарылі зараз, вот якраз я ўжо больш заглыблена над хатнімі працую, гэта ўжо проста больш позні перыяд. Таму вось я пастаралася тут максімальна адлюстраваць і розныя гэта, скажем так, напрамкі і розныя перыяды і даць больш-менш разгорнутую характарыстыку кожнага перыяду, агулам, калі весці гаворку пра развіццё беларускага іканапісу, і ў прыватнасці вядзецца гаворка менавіта пра саму калекцыю гэтай установы, вот якой прысвечаны альбом. Калекцыі абразоў музея старажытна-беларускай культуры пашанцавала. Хочется спадзявацца, што так. А наступная кніга ўжо зроблена на аснове збору нацыянальнага гістарычнага музея. І гэта таксама толькі частка збора, правда? Так, гэта толькі частка збора. Насамрэч, вось гэты маленькі альбом таксама, ён невялікі, тут всяго 84 старонкі, ён такі невялікі. Вось, але чым ён для мяне каштоўны? Тым, што для вось гэтага музея, нацыянальнага гістарычнага музея, гэта па сутнасці першая публікацыя калекцыі іканапісу. Адзінкавыя творы са збору вось нацыянальнага гістарычнага музея публікаваліся дагэтуль у артыкулах, гэта адзінкавыя абразы, вот у абсалютна розных артыкулах, дзесьці там адзін, дзесьці там, скажем так. Вось, а гэта па сутнасці першае выданне, якое больш-менш прэзентуе гэту калекцыю. Яна аб'ектыўна, калі ацэньваць, яна, канешне, саступае і аб'ёмам, і значнасцю у плане выбаркі абразоў па перыядах, па рэгіёнах, саступае нашым дзвюм асноўным музейным калекцыям. Пра адну з іх мы з вамі пагутарылі, яна захоўваецца ў музеі старажытнай беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук, гэта ведамасны музей. Другая значная, па каштоўнасць, другая гэта не ў плане, што адна з іх першая, другая гэта я не па месцах размярковую, яны абедзве прыблізна так паміж сабой суадносяцца. Вось, гэта ў Нацыянальным мастацкім музеі. Тая калекцыя якраз у Нацыянальным мастацкім музеі пачала публікавацца яшчэ раней, яна адна з першых была ўведзена ў навуковы зварот, і гэта альбомы, якія выдавала Надзея Фёдоровна Высоцкая. Я думаю, што шмат хто іх ведае, таму што яны перавыдаваліся неаднаразова. Спачатку вось жывапіс Беларусі, там вялізны быў раздзел іканапісу прысвечаны, а пасля асобны быў альбом выдадзены па іканапісу Беларусі. Там былі некаторыя абразы не з калекцыі Нацыянальнага мастацкага музея, адзін, дарэчы, з калекцыі Нацыянальнага гістарычнага музея, дарэчы, адзін з найбольш каштоўных якраз. Некалькі абразоў там былі апублікаваны з храмаў, але пераважна там якраз калекцыя мастацкага музея, і пасля выходзілі іншыя альбомы Нацыянальнага мастацкага музея. Таму ўсё ж такі ён таксама апублікаваны, вось той збор у добрай ступені. А ў Нацыянальным гістарычным так складвалася, што калекцыя, канешне, была калісьці і была даволі каштоўная. Вось, але гэта было перад Вялікай Айчыннай вайной. Далей лёс складваўся для гэтай калекцыі не вельмі лагодна, скажем так, і з даваенных збораў там амаль нічога не засталося ад калекцыі іканапісу. Штосьці патрапіла ў іншыя музеі, штосьці страчана, можа быць, калісьці знойдзецца. Вось, і тым не менш, все ж такі у гэтай, таму для мяне яно і каштоўней вось было вычапіць тое, што ў гэтай калекцыі ёсць, калекцыя Нацыянальнага гістарычнага музея, яна даволі вялікая, яна не малая, але вельмі там шмат рускіх абразоў, якія ўжо перадаюць
перадаваліся з мытні, дзе былі затрыманы падчас спробы нелегальнага вывазу за мяжу. Сярод іх трапляюцца беларускія абразы. Яны не былі вылучаны, не былі атрыбутаваны, дзе рускія, дзе беларускія, і таму вось гэта все перапрацаваць, знайсці вось гэтыя разыначкі, увесці іх у навуковы зварот. Ну, акрамя таго, я таксама, калі там працавала, я працавала просто вот у Нацыянальным гістарычным музеі, таксама захавальніца калекцыі іканапісу, і якраз, ну, вот я што магла зрабіць, скажем так, рабіла, каб папоўніць гэтую калекцыю. Это, па сутнасці, просто трэба было выяўляць, дзе можна набыць абразы, гэта наладжваць кантакты з антыкварамі і пісаць, трэба было ўвесь час абгрунтаванні, для чаго нам гэты абраз трэба, ну і далей жа кіраўніцтва спрабавала знайсці спонсораў, ну, альбо іншыя сродкі. Таму таксама, канешне, мне прыемна, што ўдалося ўсё ж такі гэтую калекцыю і папоўніць, і ўдалося больш-менш яе прадставіць у гэтым альбоме. Ён рыхтаваўся як каталог выставы. Выстава зладжана ў выніку не была. Вось здараецца і такое. Але ўсё роўна гэта ўсё было не здарма. Да лепшага, дарэчы. Да лепшага чаму? Таму што выстава гэта рыхтавалася за мяжой, і яна якраз мусіла адбыцца тады, калі адбыўся ковід. І калі б атрымалася так, што мы туды завезлі абразы, назад бы у свой час мы бы іх прывезці не змаглі б, паколькі былі закрыты ўвогуле тады межы. І гэта былі вельмі вялікія праблемы для абодвух бакоў. І для нас, і для іх, таму што там жа гэта страхаванне гэтых абразоў на пэўны перыяд, і гэта вялікія грошы. Таму ўсё да лепшага. Але пад гэты праект удалося закупіць абразы і ўдалося выдаць альбом, так што все выдатна. Вось, ён не прадаецца і не прадаваўся, ён рыхтаваўся менавіта пад пэўны праект, і адпаведна пасля ўжо проста музей сам рэалізоўваў, ну, я так разумею, на падарункі удзельнікам канферэнцыі музейнай, ну, вось як прэзенты, вот гэты альбом да кагосьці патрапіў. Ну, у любым выпадку ён даступны ў электронным выглядзе. Вось таму, калі раптам кагосьці цікавіць, яго можна знайсці ў электронным выглядзе цалкам у PDF. Якая цікавая гісторыя кожнай вашай кнігі, і нядаўна выйшла 3-я кніга. Так, Раскажыце пра яе. Яна насамрэч мусіла быць першай, так склалася. Яна мусіла быць першай, чаму? Таму што менавіта над ёй я працавала ўвесь свой асноўны час, і менавіта яна была доўгачаканым дзіцем, такім можна сказаць. Вось, і працуючы над ёй, атрымалася, што я ўзялася... Вось гэта кніга 3-я, она выйшла ў 2021 годзе. Альбомы абодва выйшлі ў 2019. І атрымліваецца, што адзін з альбомаў, вот першы, пра які мы з вами пагутарылі, яго трэба было тады выдаць, таму што была дамоўленасць, было фінансаванне, ну, былі магчымасці выдавецтва, была дамоўленасць у загадчыка аддзела з выдавецтвам, і трэба было падрыхтаваць. Таму, адпаведна, прыпынілася ў мяне справа і прыпынілася праца над маёй манаграфіяй, над якой папярэдне перад гэтым працавала, для того, каб падрыхтаваць першы альбом. Тут жа у нас якраз гэта ідзе вот гэтая гісторыя з праектам выставачным Нацыянальнага гістарычнага музея, і адпаведна я тут жа ўжо бяруся за другі. І таму атрымалася так, што 3-й, які фактычна быў доўгачаканым, над якім я працавала шмат гадоў, ён адтэрміноўваўся па шэрагу вось гэтых прычын. Вось, але дзякуй Богу, ён выйшаў. У 2021 годзе ўжо, дарэчы, не так і нядаўна, у маім уяўленні, проста ўжо шмат што прайшло з таго часу. Вось, гэта манаграфія, гэта ўжо адрозненне ад альбомаў, якія таксама ўсё ж такі вымагаюць сіл, часу, пэўны аб'ём працы, але ўсё ж такі гэта ўжо вынік даследавання. Шматгадовага, я працавала, атрымліваецца, больш за 10 гадоў над гэтай тэмай фактычна. Вось, гэта матэрыял пераважна з розных архіваў, і, канешне, беларускія і замежныя архівы, там, дзе па беларускай тэме, скажем так, захоўваюцца, і гэта ўжо прысвечана інтэр'ерам грэка-каталіцкіх цэркваў. Вось, гэта тэма такая працяглая была, яшчэ на мяне да канца не адпусціла пакуль што. Як вы збіралі матэрыял для даследавання? Матэрыял пераважна вось архіўны, як я і сказала, справа ў тым, што калі была скасавана уніяцкая царква на беларускіх землях, вось гэта 1839 год, інтэр'еры храму былі, ну, пераважнай большасці гэтых цэркваў былі змененыя. Гэты працэс пачалі адбывацца яшчэ раней.
яшчэ да скасавання уніі, у асноўным з 1834 года там былі пэўныя распараджэнні, якія прыводзяць да таго, што пачынаюць адбывацца змены ў цэрквах уніяцкіх. Змены датычыліся таго, што усталёўваюцца іканастасы, а справа ў тым, што яны былі першапачаткова ў уніяцкіх цэрквах, таму што набажэнства было па ўсходнім абрадзе, адпаведна, алтарная частка мусіць быць закрытым. Вось іканастасы першапачаткова былі, але за перыяд існавання грэка-каталіцкай канфесіі інтэр'еры змяняліся. Гэта лагічны быў натуральны працэс, яно адбывалася паступова пад уплывам традыцыі рыма-каталіцкага касцёлу. Гэтаму садзейнічалі хутчэй за ўсё і фундатары храмаў, шэраг абставінаў, скажем так, але сэнс у тым, што гэтай прычыны і абставіны якраз я падрабязна тут пішу, прыводжу меркаванне, таму што мы ж дакладна не можам ведаць, што вось сталася такой прычыны. Але сэнс такі, што але проста ёсць тое, што сапраўды дазваляе меркаваць, што прыводзіць да гэтых зменаў. І сутнасць у тым, што шмат дзе ўжо інтэр'еры былі на пачатак 19 стагоддзя, інтэр'еры уніяцкіх цэркваў выглядалі якраз такі больш падобна былі да рыма-каталіцкіх касцёлаў. Алтар быў адкрытым, не было іканастаса. Акрамя галоўнага былі бакавыя алтары, як у той час і ў рыма-каталіцкіх касцёлах. Вось. І назіраюцца такія асаблівасці па праўдзе кажучы, у розных рэгіёнах. Вось можна прасачыць. Нельга сказаць, што ў такім рэгіёне ці ў такой епархіі усе былі цэрквы з іканастасамі, а ў такой усе былі без іканастасаў. Так нельга сказаць, але пры гэтым все роўна назіраецца, што пераважна, напрыклад, у Турава-Пінскай епархіі, ў всякім разе у тураўскай частцы, там іканастасы захоўваліся. Па пінскай проста менш матэрыялу, Турава-Пінскай епархіі, дзве вось гэтыя часткі. Вось. А, напрыклад, у іншай, скажам, епархіі амаль іканастасаў якраз такі не было. Вось такія моманты назіраюцца. Вось. І гэта все можна якраз атрымаць інфармацыю пра гэта з апісанняў інтэр'ераў. Таму што калі адбываліся вось гэтыя працэсы ўжо напярэдадні скасавання уніі і пасля скасавання уніі, інтэр'ер ужо прыводзілі ў адпаведнасць з набажэнствам па ўсходнім абрадзе, прыбіралі тое, што не адпавядае, адпаведна, прыбіралі бакавыя алтары, прыбіралі там, дзе яны былі арганы, таму што нават былі арганы. Вось. Усталёвалі іканастасы. Таму іх інтэр'еры не захаваліся, і пра то, як гэта все адбывалася, якія яны былі ў які перыяд, пра гэта толькі апісанні інтэр'ераў могуць сведчыць за розныя перыяды па розных рэгіёнах. Хаця трэба адзначыць, што, канешне, ў некаторых храмах і да цяперашняга часу колішнія уніяцкія цэрквы, цяпер яны праваслаўныя і ўжо даўно праваслаўныя, все роўна захоўваюцца вось артэфакты з уніяцкіх часоў. Спадарыня Галіна, вы шмат часу праводзіце у музейных сховішчах, у архівах, но я ведаю таксама, што ў вас дома ёсць калекцыя абразоў. Так, ёсць. Як так атрымоўваецца, што вам мала працы, вы дадому яшчэ ўсё цягнеце. Вы шукаеце абразы, ці абразы ўжо вас не адпускаюць? Ой, напэўна, ўжо абразы не адпускаюць, і насамрэч калекцыя так, у мяне зараз ёсць, невялічкая яна пакуль што, і гэта якраз, напэўна, калі так падумаць, гэта я на нейкім этапе для сябе асэнсавала, напэўна, калі я ўжо не працавала ў музеях, таму што так склалася, што я супрацоўнічала з нацыянальным гістарычным музеем. Гэта быў першы, дарэчы, з музею, якім я стала працаваць. Гэта яшчэ было падчас навучання ў аспірантуры. Вось. Пасля ўжо я стала працаваць у музеі старажытнабеларускай культуры, а пры гэтым все роўна працягла яшчэ з гістарычным музеем супрацоўнічаць. Атрымліваецца, пэўны быў перыяд, калі я працавала ў гэтых двух музеях, а пасля так склалася, што з нацыянальным гістарычным музеем проста перапынілася, скажам, супрацоўніцтва. З музея старажытнай беларускай культуры я перайшла якраз 3 гады таму у іншы аддзел таго ж цэнтра. Вось. І атрымліваецца, што ў мяне ўжо няма ні там музея, музей не адпускае. І вось фактычна, дарэчы, у гэты перыяд я пачала збіраць сваю калекцыю. Вось, ужо, напэўна, гэта проста была ўнутраная патрэба, мне так здаецца, знаходзіцца ў музеі, і калі ўжо няма мне магчымасці прыйсці ў музей, то я стала ствараць свой. Раскажыце пра самыя цікавыя свае знаходкі.
Ну, я просто хочу сказаць, што, канешне, у мяне няма адразу адзначу, канешне, у мяне няма старажытных абразоў, і гэта зразумела, таму што у мяне няма такіх фінансавых магчымасцяў. Старажытныя абразы каштуюць тысячы даляраў ці еўра, нават не ў беларускіх рублях. Яны каштуюць вельмі дорага, гэта калі вядзецца гаворка пра, конечно, 16 стагоддзя у нас увогуле даўно не ўсплывала нідзе на антыкварных рынках. 17 таксама вельмі рэдка. 18 я вось бачыла, але гэта таксама вымяраецца тысячамі даляраў. І тут пытанне ў тым, ці гатовы ты вось фактычна вось у гэта укладаць, там пазычаць, ці там збіраць і сабранае, напрыклад, вось на гэту калекцыю. Ты для сябе ўнутрана павінен, скажем так, на гэта пытанне адказаць. Ну, не тая, ну, я думаю, вы разумееце, фінансавыя магчымасці навукоўцаў не тыя, каб збіраць вось такія артефакты. Вось. Хаця, канешне, хацелася б. І, канешне, бываюць цуды, дарэчы, бывае таксама здарацца, што хтосьці вельмі танна, не усведамляючы каштоўнасці, прадае абраз, які-небудзь старажытны, але можна яго там вельмі танна набыць. Я такія прыклады ведаю, і вы іх таксама ведаеце. Вось, гэта наш агульны сябар. Вось. Пры гэтым пераважная большасць таго, што зараз можна набыць, гэта хатнія абразы. Гэта пераважна ўжо канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Ну, у рэдкім выпадку гэта можа быць сярэдзіна 19-го стагоддзя. Гэта даволі масавыя рэчы. Іх было вельмі шмат у той перыяд. Ну, пераважна гэта якраз вось апошняе дзесяцігоддзе. Не 19-го стагоддзя, першае дзесяцігоддзе 20-го стагоддзя. Вось гэты час. Вельмі шмат было хатніх абразоў, маляваных хатніх, таму што яны прызначаліся непасрэдна для хат. Іх прадавалі на кірмашах, іх вандроўныя, напрыклад, гандляры, а маглі і самі іканапісцы хадзіць вот па вёсках і прадаваць непасрэдна насельніцтву такім вось чынам. І гэта была такая масавая прадукцыя, якая і ў той час каштавала адпаведна, што людзі сабе гэта маглі дазволіць набыць. І ў наш час яна пакуль што так каштуе, што можна сабе дазволіць гэта набыць. Ну, адпаведна, там вот я іх шукаю, скажем так, гэты абразы бывае там, ну, на пэўных пляцоўках антыкварных. Вось. І, ну, каштуюць яны так, што, скажем, можна. Па-рознаму яны, канешне, каштуюць, ва ўсіх рознае ўяўленне. Вось, хтосьці бывае, думае, ну, шчыра думае, што прадасць адзін бабулін абраз і вырашыць на ўсё жыццё ўсе свае фінансавыя праблемы. Але гэта так не працуе, і антыкварны рынак гэта такі ж самы рынак. Вось. Тое, на што ёсць попыт, ну, там ужо, скажем, ты ўжо можаш лавіраваць у пэўных межах. Вось, таму што тых, хто набываюць абразы, гэта адзінкавыя, ёсць перакупшчыкі, які купляюць гэта недорага, пасля даражэй перапрадаюць. А ёсць збіральнікі, ну, такія, як я, яшчэ пару чалавек, якіх я, вядома ж, ведаю таксама асабіста, яны са мной кансультуюцца пераважна. Вось, і фактычна, ну, мы разумеем таксама, колькі гэта можа каштаваць, і зразумела, там пераплачваць у разы, ну, няма сэнсу. Вось, таму гэта, тое, што ў мяне ёсць, гэта вот якраз гэты перыяд, гэта народныя абразы, народныя, таму што яны і ствараліся для народа, і выхадцамі з народа, і ў такім народным рэчышчы менавіта, з улікам эстэтыкі, якая блізкая, ну, вот, і падабаецца і ў адпаведнасці з народнымі густамі. Вось. І вось такія, скажем так, творы ёсць. Сярод іх самы каштоўны гэта абраз бабіцкай школы. Гэта я адразу магу сказаць, таму што па-першае, ён самы дарагі з таго, што ў мяне ёсць, хаця гэта таксама не завоблачныя грошы, гэта абсалютна, скажем, такія пад'ёмныя грошы. Вось. І ён проста каштоўны тым, што бабіцкіх абразоў на цяперашні час вядома дастаткова шмат. Ужо даволі вымаляваная такая ёсць, вымалёваецца ўжо агульная нейкая карціна адносна, і ўжо яна вымалявалася, і дзякуючы якраз такі Веткаўскаму музею стараабрадніцтва беларускіх народных традыцый, які гэту вось тэму так папулярызоўвае. Вось. І ўжо гэтыя абразы і антыквары ў іх ужо пазнаюць, яны іх даражэй, канешне, прадаюць. Вось. Але сутнасць у тым, што ёсць пэўныя сюжэты, які былі вельмі папулярныя сярод у творчасці бабіцкіх майстроў. Бабічы — гэта вёска ў Чачэрскім раёне Гомельскай вобласці. Вось там проста вядома, што там працавалі іканапісцы, і вядома, што ажно да 20-х гадоў 20-го стагоддзя яны працавалі. А паколькі гэта быў час, ну, адносна недалёкі, то яшчэ не так даўно былі жывыя тых, хто іх памяталі. І вось і ад тых людзей
скажем, было запісана, як звалі гэтых майстроў, ну, вот апошніх гэта Гаўрыла і Уладзіміра Гераковы. Гэты матэрыял быў уведзены ў навуковы зварот у 90-е гады яшчэ музейшчыкамі, супрацоўнікам вот гомельскага палацава-паркавага ансамбля Уладзімір Літвінаў. Гэта ён, па сутнасці, адкрыў гэты цэнтр і гэтыя імёны ўвёў у навуковы зварот. А далей ужо Веткаўскі музей, які ў тым жа рэгіёне, ну, Гомель, Ветка, Чачэрск, гэта вот гэты рэгіён, а гэта, ну, Чачэрскі раён, так вот, Бабічы. Вось, гэта той рэгіён, дзе гэтых абразоў ўсё ж такі дастаткова шмат. І яны ёсць вось у гэтых установах, якія я пералічыла, і ўжо далі Веткаўскі музей актыўна стаў гэту тэму даследаваць. Дык вось у мяне ёсць абраз Бабіцкага іканапіснага цэнтру, у мяне іх некалькі насамрэч, ну, проста ёсць такі, які рэдкага сюжэту. Ну, прынамсі, вот той, які ў мяне, гэта палажэнне ў дамавіну, гэта вось адзін гэтага іканапіснага цэнтра, які на дадзены момант вядомы навуковай супольнасці, скажем так. Вось. Так што ён. Хаця гэта таксама не старажытны перыяд, гэта той жа час, пра які я вяду гаворку. Вось. Ну, проста менавіта, што ўжо вядома менавіта прыналежнасць да іканапіснага цэнтра і сюжэты, які пакуль што не дублююцца ў аналагах. А калі працавалі ў музеях, ці былі такія любімыя абразы? Так, вядома ж, ёсць насамрэч, яны ўсюды. Хаця насамрэч все роўна вся каштоўнасць, вся калекцыя, і кожнага там кожны па-свойму падабаецца. Вось, але былі. Ну, найперш гэта, дарэчы, тыя абразы, якія ну, звязаны неяк з, ну, для мяне, напрыклад, з маімі навуковымі перажываннямі, гэта назовем так. Калі удалося пра штосьці, пра нейкі абраз, штосьці новае адкрыць, атрыбутаваць, а ён дагэтуль там вось ляжаў такі безыменны, ну, я умоўна кажу безыменны, сюжэт там часцей за ўсё зразумела, які сюжэт, але за гэтым не стаіць больш нічога, а тут калі вось ты гэта раскапаў, і вось тут ужо гэты прадмет загаварыў, скажем так, ну, канешне, ўжо ты яго праз сябе прапускаеш, і ён ужо табе такі дарагі і родны. Вось. Ёсць іх дастаткова шмат, насамрэч. Спадарыня Галіна, дзякую вам вялікі за гэту размову. Дзякуй вам. За вашы даследаванні. Дзякуй за запрашэнне. За гэтыя гісторыі кніжныя, гісторыі абразоў. Далейшых вам поспехаў, чакаем вашых артыкулаў у часопісе «Наша вера» і наступных кніг. Дзякуй вам шчыра. Дзякуй за запрашэнне, за цікавую размову. Всяго найлепшага. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.